Так, Варочка, стой и не ворушися. Ага, я стараюся. Хутка ўсё будзе завершено. Добрага ранку усім! А што гэта вы тут робіце? А Лесик картину стварае. Ух ты! Лесик, ты мастак? Покажи, што там у цябе атрымалася? Пакуль не готова, пачакайце. Не будем перепыняць мастака. Я зноў зраблю прыгожую фігуру. І доўга ты гэтую фігуру перамалёўваць будзеш? Бывае, што мастакі некалькі гадоў свае карціны ствараюць. Ой, і мне столькі гадоў прыйдзецца так стаять. З мастаком Лесиком прыйдзецца і не год, а 10. Лесик, гэта правда? Варочка, не ворушися. І хіба вы не ведаеце, што мастакоў нельга ад справы адрываць? Памаўчыце, калі ласка, трошачкі. Вара з гэтым мастаком не дамовішся. Я пагляджу, што там атрымалася. Рана пакуль яшчэ. А вось і не рана. Лесик, показвай. Не, Ой, гэта я? Палка, і нават не агурочак. Варочка не атрымалася. то зусім пазнаць немагчыма. Не, ну калі паглядзець з гэтага боку, то тут будуць мае рукі, а вось гэта тварык. А калі вось з гэтага боку паглядзець, будуць рукі і зноў рукі. Лесик, можа так атрымалася, таму што я на месцы не стаяла. Трэба было нават не дыхаць. Ага, і так прастаяць роўна 30 гадоў і яшчэ 3 гады, пакуль наш мастак карціну дамалюе. Не ў гэтым справа. Проста мне яшчэ вучыцца ды вучыцца. Так, Лесчыка, пакажы-ка яшчэ раз сваю карціну. Можа, не трэба. Трэба. А у цябе атрымаўся цудоўны малюнак. Проста ён у арыгінальным стылі. Ніякага стылю я не бачу. Не атрымаўся з мяне мастак. Усё, больш не буду маляваць. Не, Лесик, ты, калі ласка, працягвай свае заняткі, трэніруйся. Вара, ты на самой справе лічыш, што з мяне можа атрымацца добры мастак? Ну, вядома, толькі ні адна справа не даецца без трэніроўкі. Ой, Лесик, табе прыйдзецца трэніравацца не 1 год. А колькі дакладна падкажаце? Я гаварыла 30 гадоў і яшчэ 3. Гады? Ну, хаця б 3 дні. Праўда? Вы не жартуеце? Жартуем! Так у казках кажуць. Вядома, ты навучышся хутчэй. Толькі калі Варочка будзе тваёй настаўніцай. Буду, абяцаю. Дзякуй. А цяпер давайте паглядзім мультфільм. Лесик, калі ты вырашыў быць мастаком, трэба цікавіцца працамі сваіх калег. Гэта значыць глядзець, што малююць іншыя мастакі. Трэба дакладна ведаць, у якім музеі якая вядомая карціна знаходзіцца. Можна і так, але спачатку я раю паглядзець, што цікавага знаходзіцца вакол цябе. Можа, карціны ці скульптуры. А што? Давайте разам мы успомнім самыя дзіўныя скульптуры Беларусі. Вы, сябры, таксама успамінайце. Магчыма, многія з вас іх бачылі ў сваім горадзе. Ці памятаеце, пра якія мы гаварылі раней у нашай праграме? Трошкі збярыцеся, настройцеся і назавіце Самую цікавую скульптуру нашай краіны. Можна я пачну? Мне здаецца, што ў першую чаргу трэба назваць помнік літары У нескладовае. Мы можам ганарыцца такім помнікам. Давайте нагадаем, дзе ён знаходзіцца. У цудоўным беларускім горадзе Полацку. Гэты помнік адначасова з'яўляецца і сонечным гадзіннікам. Так што можна злучыць прыемнае з карысным. Ага. І любавацца здабыткам мастацтва, і адначасова паўтараць беларускі алфавіт, і вучыцца пазнаваць час па сонечным гадзінніку. Трэба нагадаць, што аўтарам такога цікавага помніка стаў вядомы беларускі скульптар Александр Фінскі. Хто яшчэ цікавыя скульптуры ці помнікі ўзгадаў? Мне вельмі падабаецца помнік агурку. О, у яго нават імя ёсць Агуродзец. І знаходзіцца ён у горадзе Шклове. Ужо некалькі стагоддзяў жыхары шклоўскай зямлі ведаюць сакрэты вырошчвання
смачной гароднины. Там нават проводят свято День огурка. И без усмешки на огуродца не зернешь. Ой, ён такі модник. Автор такого веселого помника – скульптор Андрей Воробьев. А хто яшчэ узгадае цікавыя помнікі і скульптуры, што знаходзяцца ў Беларусі? Трэба абавязкова назваць помнік астраному, які знаходзіцца ў Магілёве. Ён запрашае жыхароў і гасцей горада часцей глядзець у неба. Аўтар гэтай скульптурнай кампазіцыі – знакаміты беларускі скульптар Владзімір Жбанаў. Яна таксама з'яўляецца сонечным гадзіннікам. І кажуць, што кампазіцыя гэтая добра бачна нават з космасу. Цікава, а мы зараз бачны з космасу. А давайте павітаем усіх космонавтаў, што прылятаюць якраз над Беларусю. Салют! Эй! Няхай космонавты далучаюцца да нас. Будзем разам глядзець цікавы мультфільм. Разом! Дзяўчынкі, падкажыце, якую карціну мне намаляваць? Сапраўдныя мастакі не малююць, а пішуць свае карціны. Ага! А, гэта як пісьменнікі ствараюць раманы ці паэмы. Менавіта так. Яны ўсе ствараюць гісторыю. Гэта вельмі сур'ёзна. Таму, Лесік, трэніруйся, калі і ты марыш стаць вядомым мастаком. А можна я яшчэ паспрабую вашы партрэты напісаць? Парачка, дазволім? Дазволім. А можа ты, Лесік, спачатку аўтапартрэт напішаш, а потым ужо за нашы партрэты возьмешся. Магу і так, але свой партрэт не так цікава рабіць. І праўда, прыемней маляваць партрэты блізкіх табе людзей. Я зраблю вашы партрэты, а пасля падару вам на дзень нараджэння. До майго дня нараджэння яшчэ доўга чакаць. Лепш дары адразу, калі зробіш. Так не вельмі цікава будзе. Сябры, а вы як лічыце? Калі Лесік павінен падарыць нам з Варачкай партрэты? Ну, большасць гледачоў кажа адразу. Калі нашы паважаныя сябры так гавораць, атрымайце іх, як толькі будуць гатовыя. А у мяне прапанова. Зрабі наш сумесны партрэт. Я і моя сяброўка Вара. Тады мы атрымаем наш падарунак адначасова. А чаму не? Так і зраблю. За справу. Дзеля гэтага мы з Касей павінны некаторы час пасядзець побач нерухома. Атрымліваецца, што так. А нашы гледачы на нас нерухомых павінны глядзець? Не-не-не, так не пойдзе. Тады нашым гледачам мы пакажам мультфільм. Прыемнага прагляду, сябры. Вось. Сябры, а вам заданне намаляваць партрэт вашага лепшага сябра. Можна маляваць алоўкамі ці фламастарамі, фарбамі ці крэйдай. І галоўнае, за працу брацца ў цудоўным настроі. Такога ж настрою зычым і мы. І віншуем усіх з надыходзячым светлым святам, днём перамогі. І да хуткай сустрэчы зранку У нашым добраранку! Дзяўчынкі, не варушыцеся. Яшчэ некалькі хвілін. Кася, замры. Што не зробіш для гісторыі? Так.